У ефіры навіны з будучыні. З вами Вольга Старасціна. Заўтра у Лукашэнкі свята, але сустракаць яго ён будзе ў кепскім настроі і кепскім стане. А гэта знак, што набліжаецца нашае з вами свята. Апошні шлях. Ці зробіцца 33-е апошнім годам прэзідэнцтва Лукашэнкі? Откровенно вам скажу, который раз мне не было стыдно. Каникулы удаліся. Сколько это будет стоить для бюджета, для граждан? Я полагал, что это почти ничего стоить не будет. Коля и Дима отпочили за наши гроши. Я не вижу тут большой проблемы. Чаму не адпачываў Витя? Какова у нас здесь ситуация? Ён заменяў бацьку. Рэпетыцыя прэзідэнцтвавання. Вопрос государственный, который висит на тебе. Абяцаў жытло ўсім, а даў толькі ім. Мы сделаем все для того, чтобы вы жили в своих квартирах. Лета – час падарожжаў. Кажуць, яны падаўжаюць жыццё. Але не ў выпадку з Лукашэнкам. Беларускія дзяржаўныя медыа зрабілі ўсё, каб пэўныя моманты засталіся за кадрам. Прапаганда выразала ўсё, што магло кінуць цень на правадыра. Але на іхнае няшчасце замежныя журналісты гэтага не зрабілі і паказалі кадры паездкі, з якіх і без лекараў можна зрабіць выснову пра стан Александра Рыгоровича. Не толькі фізічны, але і разумовы. Большага прэзідэнта-пакутніка ва ўсім свеце не знайсці. Стары і не вельмі здаровы ён ляціць за край свету, каб прадаць беларускі трактар. Цяжкі пералёт, а пасля яго яшчэ большае выпрабаванне – лесвіца. А пасля зноў лесвіца. І доўгае хаджэнне па муках, ды адбіванне ад мухаў. Афіцыйнае ўшанаванне ў чырвона-белых колерах маглі б дабіць дыктатара, але ён выстаяў, каб гераічна дабрацца і плюхнуцца ў крэсла. Але ў іншых дзяржавах не так, як у Беларусі. Гадамі сядзець на адным месцы нельга. Узурпатару хутка давялося ўстаць і расшчодрыцца. Лукашенка падарыў прэзідэнту Інданезіі сваю карыстаную асадку. Кіраўнік краіны, насельніцтва якой як 32 Беларусі, а эканоміка ў 20 разоў большая за нашую, на думку Рыгоровича мусіў усцешыцца такому падарунку і на знак падзякі абавязкова купіць наш трактар. Белорусские технологии, которые корнями уходят во времена Советского Союза, тоже знают, что это была одна из самых развитых стран мира. Мы эти технологии сохранили. Мы можем быть вам полезны с нашими технологиями. Хваліцца сёння савецкімі тэхналогіямі – гэта ўсё адно, што хваліцца камп'ютарамі з мінулага стагоддзя. Свет ужо даўно пайшоў далей. Інданезія – найбуйнейшая лічбавая эканоміка. Тут арыентуецца на штучны інтэлект. Выпускаюць сотні тысяч аўтамабіляў, будуюць караблі і самалёты. Мы счастливы в Беларуси, что вы увидели Беларусь. Але хто вы? Лукашенко ўвесь час блытаўся. Інданезію публічна Індыяй называў. За последнее время белорусско-индийские связи заметно активизировались. А рынок индонезийский назваў расійскім. Господин президент, вы говорили, наши белазы хорошо себя зарекомендовали на российском рынке. Пасля афіцыйнай часткі яго ўжо лекары чакалі. У нас врачи хорошие, если что. Старэйшы за Лукашэнку на 3 гады бадзёры прэзідэнт Інданезіі даў зразумець: моцы табе, каранік, з вашым пацыентам нумар 1. Пацыента адразу ў вазок пагрузілі. Ён нават да свайго аўта дайсці не здолеў. Давялося весці знясіленае цела і непрацоўную галаву, што ўсё блытае, акрамя сыноў сваіх, якіх за грошы беларусаў Лукашенка і ў Расію, і Кітай, у М'янму і ў Інданезію звазіў. Такая яна бязмежная ўлада з бязмежнымі магчымасцямі для сябе і для сваіх. Як вы мяркуеце, ці мусіць кіраўнік дзяржавы рэгулярна праходзіць незалежную медычную камісію? І ці павінны грамадзяне ведаць сапраўдны стан здароўя чалавека, які распараджаецца ядравай зброяй і прымае пастановы, ад якіх залежыць будучыня 9 мільёнаў чалавек? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайв. Ды не забывайцеся паставіць нам лайк.
Здавалася б, дробязь. Просто кинуць бюлетень у выбарчую скрыню. Але менавіта гэты нязначны жэст вызначыў будучыню Беларусі на дзесяцігоддзе. Заўтра спаўняецца 32 гады з дня, калі ў другім туры выбараў беларусы абралі свайго першага прэзідэнта. Пасля гэтага сапраўдных прэзідэнцкіх выбараў у краіне ўжо не было. Затое было шмат абяцанняў. 11 688 дзён пры ўладзе. Больш чым дастаткова, каб падвесці вынікі. Все нормально, что вы плачете, все нормально. У 94-м плакалі ад радасці, а пасля лілі слёзы ад гора. Аказалася, што абяцаць не значыць рабіць. Будем разбираться с жуликами сначала в правительстве, а потом со всеми остальными. Гэта адзінае абяцанне, якое выканаў Лукашенко. Отвернем голову, то выворачиваем руки. Ён ужо 32 гады разбіраецца з тымі, хто чакае ад яго выканання ягоных жа абяцанак. Когда перестанут приходить в власть те, кто подавляет человеческое достоинство собственных сограждан? Я вообще ненавижу людей, которые пытаются придавить людей, которые мыслят иначе. Обещаю, что этого в Республике Беларусь не будет. Ішлі гады, а абяцанні Лукашэнкі практычна не мяняліся. У новым стагоддзі ён абяцаў тое, што і ў мінулым. Коль собрались жить, давайте думать о том, как будем жить. У 2001 годзе казаў, што падыме заробкі, падвоіць пенсію, пабудуе больш жытла, зробіць сучаснай прамысловасць і эфектыўнасць сельскую гаспадарку. Вы не будете шкадаваць аб сваім выбары. Усе мае намаганні будуць накіраваны на тое, каб паспяхова выканаць праграму на карысць нашага народа. У 2006 годзе ён казаў, што беларусаў павінна станавіцца больш і абяцаў кватэру кожнай маладой сям'і не пазней, чым праз 3 гады пасля заключэння шлюбу. Я знаю, я не должен обмануть ваше доверие. Поверьте, вам за меня стыдно не будет. У 2010 годзе Лукашенко абяцаў сярэдні заробак $1000, рост пенсіяў, моцны рубель і ўзровень жыцця беларусаў, як у Еўропе. И тогда слово «Беларусь» с уважением зазвучит во всем мире. А наши дети и внуки будут жить в процветающей европейской стране. Выбары прайшлі, і ўжо праз год беларускі рубель рэзка абясцэніўся, а цэны імкліва выраслі. Простите за нескромность, скажу. Не переживайте. Правильный вы сделали выбор. У 2015 годзе ён зноў паабяцаў фінансавую стабільнасць і ўмацаванне рубля. Пусть тебя убьют на поле брани, пристрелят, но ты не должен отступить, ты не должен предать свой народ, свои идеи, все то, что ты обещал народу. Чаму ж ён здзівіўся, калі ў 2020 годзе беларусы захацелі яго прыстрэліць за нявыканыя абяцанні і за раздачу чарговых абяцанак. В будущей пятилетке средняя зарплата вырастет в 2 раза. Не в 5 и не в 10, только в 2 раза. У 25 годзе узурпатар паабяцаў пераход да новай якасці жыцця беларусаў. І мы дагэтуль ці то ў пераходзе, ці то ў праходзе. Это наш белорусский путь. Как и в самом его начале, мы снова большинством выбрали преемственность политического курса и уверенное будущее. Што асабіста ў вас забралі гэтыя 32 гады? Магчымасці, грошы, маладосць, сям'ю, радзіму? Напішыце адно слова ў каментарах. Для адных у Беларусі будуюць арэнднае жытло, для другіх – службовыя кватэры, для чыноўнікаў катэджы, а для лукашэнак – рэзідэнцыі. У гэты ж час сотні тысяч сем'яў працягваюць стаяць у чарзе. Чаму адны атрымліваюць ключы, а другія толькі абяцанні? У меня память хорошая, когда люди что-то обещают. І вельмі кепская, калі людзям абяцае сам. Абяцаў развязаць кватэрнае пытанне беларусаў і будаваць па 10 мільёнаў квадратных метраў жытла на год. Людзі памятаюць і часам нагадваюць. Дайте мне, пожалуйста, жилье моим детям, 3. Вот такое вот у меня обращение к вам, Александр Григорович. Таму цяпер Лукашенко абяцае развязаць кватэрнае пытанне не ўсіх беларусаў, а толькі государевых людзей, сілавікоў. Квартирный вопрос. Это огромные деньги. И в течение ближайших пару лет мы полностью решим этот вопрос. Як жа быць больш як 500 000 сем'яў не сілавікоў, якія стаяць у чарзе на паляпшэнне жыллёвых умовах. Пры цяперашніх тэмпах будаўніцтва маладой сям'і трэба пастаяць у чарзе 15,5 гадоў, а не маладой 32 гады. Мы молодая пара из Минска, и мы не представляем, как
нам купить жилье. Можна з'їхати у вёску. Лукашенко каже, що там прасцей з житлом. Вось жанчына з Лясвійскага району, якая адна выхоўвае 2 дачок і працуе на свінаферме, 2 гады чакала абяцанага старшынём калгасу жытла ў вёсцы Сяйловічы. Але дом аддалі замежным рабочым. Яны ў нас у прыярытэце. И он сказал, если вам не нравится, можете уезжать. Потому что мне надо рабочий, а я не рабочий. Розгалас дапамог, і Вольга ўсё ж атрымала свае сцены. Ну что, готовы? Ты ж, хто разлічваў на сябе і хацеў набыць уласнае жытло, цяпер сутыкнуўся з цэнавым калапсам. Толькі за апошні год квадратны метр у сталіцы падаражэў у сярэднім на $326. Могу предложить однушку в Минск-Мире. У меня есть 40 тысяч. У меня есть 50 тысяч. У меня есть 80 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-Мире. Цяпер, каб набыць кватэру на 32 метры, трэба заплаціць $97 тысяч за 32 квадратных метра в бетоне, без отделки, без ничего. И я уже просто не понимаю, куда мы катимся. У горадні ў новабудоўлях аднапакаёўку на 41 метр прадаюць за $76 тысяч. Цэны касмічныя, у адрозненне ад якасці. Гэтак пакутуюць жыхары Менск свету. А такі дом здалі жыхарам Гомля. Пошел снег и начали течь стены. Можа не спяшацца і пачакаць з пакупкай жытла. Жду ли те, кто ждет снижения цен на недвижимость? Те, кто все еще надеется на однушку в Минске за $30 тысяч и готовы ждать пожизненно. Але не чакаюць расейцы. Яны актыўна набываюць кватэры ў Беларусі і падымаюць нам цэны на жытло. И это уже не будущее. За март каждая 10-я сделка была совершена россиянами. Праз іх растуць цэны і на здымнае жытло. В Минск-Мире сдают люди бетон без толчка за $250. Расейцы атабарваюцца ў беларускай сталіцы, а беларусы мусяць шукаць таннейшае жытло ў прадмесці. Мне нужно снять жилье, потому что мне не дают общежитие. Однушка, бабушатник, замкадом, 800 рублей в месяц. Калі на такое у вас не стае грошай, не хвалюйцеся. Лукашенко прыдумаў, як вам дапамагчы. У нас в республике много пустующих домов. Более 1000 из них по всей стране уже проданы желающим. 650 за 40 рублей всего лишь. В реестре еще 22 тысячи предложений. Як вам такая ідэя? Пішыце ў каментарах. У нядзелю міжнародны дзень надзеі. Цяпер мы ведаем, мала проста чакаць, што хтосьці калісьці выканае свае абяцанні. Трэба патрабаваць адказнасці за нявыкананае. Але застаецца надзея, што Беларусь хутка будзе іншая, а палітыка сумленная. Дзякуй, што былі з намі. Да сустрэчы ў такой будучыні.